Кузьма Чорны. Вялікае сэрца. Другая частка. Марыля падышла да жанок і сказала: «Унь там ляжыць спруцянелы пфайфель. Я яго забіла». Жанкі анямелі. Марыля пайшла сцежкаю ў поле. «Куды?» – загарадзіў ёй дарогу паліцэйскі. «Браток, ты ж местачковы. Хамула ты дурны. Ты ж мяне змалку ведаеш. Пусці». «Ідзі назад», – загадаў ён. «Раз я служу, то я павінен». Яна пайшла назад і сказала жанкам: «Паліцэйскі не пускае». І гэта ўзварушыла ўсіх. З рыдлёўкамі, граблямі і віламі ўсе пабеглі ў палявую сцежку. Паліцыянт стрэліў у паветра. Адна з жанчын пхнула яго ў грудзі, ён упаў, і ўсе беглі цераз яго. Праз колькі хвілін усё тут апусцела. Некалькі дзён і галаскі пуставалі, і толькі пасля то той, то сёй з'яўляўся дадому. Пайшлі тыдзень за тыднем, і хата Пархвена Катлубовіча стаяла пустая. Сенечныя дзверы былі адчынены, адно акно ад двара аставалася таксама адчыненае і ўдзень, і ўночы, і праз колькі дзён вецер з дажджом вырваў гэтую фортку і пабіў шкло. Запуставала і старая панская сяліба на краі мястэчка. Ужо час падыходзіў да пачатку лета. Яшчэ не змяркалася, як Пархвен увайшоў у свой двор з паплавоў. Над галаскамі вісла вялікая цішыня. Пархвен, як сам не свой, патупаў па двары, зазірнуў ва ўсе куткі, увайшоў у хату. Заўважыў вырванае акно і, сумеўшыся, пастаяў перад ім. На зямлі было ўжо змрочна, але неба яшчэ было яснае. Раптоўнае хваляванне зварухнула Пархвена ў твар. Ён шпарка падышоў да вулічнага акна і зірнуў туды, дзе па той бок вуліцы на агародзе сонца павінна было ўжо быць на вяршаліне дуба. І раптам ён здрыгануўся. Ён убачыў у небе чорны высокі ствол бязголля. І толькі адна тоўстая і таксама чорная галіна знізу зелянелася густымі новымі парасткамі. А сонца ляжала дзесьці не тут, а далей, за далёкай шашою ў полі. Гэта быў ніколі раней самых малых дзён незнаны ім свет. І нічога таго, што было ў яго праз усё жыццё, ужо не было тут. Усё было чужой рукой вырвана і знявечана. Яшчэ не было ў яго такога вялікага смутку нават тады, калі ён пакідаў родную хату. «Божа мой!» – сказаў ён, шпаркай з вялікім страхам выходзячы з хаты і ныючы душой. «Хоць бы хто на вуліцы быў, хоць бы дзе адна жывая душа. Можа, хто сказаў бы, чаму пустуе хата, і як, і ці даўно ўжо?» Калі прайшоў ён паўз дзве суседнія хаты, укалола яго жудасная здагадка. Галаскі пустыя, як ёсць. Ён парадкам пачаў заходзіць у кожную хату, стукаў у вокны і дзверы, а дзе не былі замкнёныя сенцы, уваходзіў у хату і ўсюды казаў: «Хто жывы? Абзавіся!» І ніхто яму не адказваў нідзе. Асмялелыя мышы сядзелі на сталах і лавах, пацукі пазвешвалі з паліц нерухомыя хвасты. Усюды была нежывая вільгаць, адзічэлыя каты зазіралі яму ў вочы і кідаліся ад яго. Так ён перабраў усю вуліцу і, гнучыся, уцягваючы галаву ў плечы, рушыў назад да сваёй хаты. З трывожным чаканнем ён адчуў, што слабее. Лёг на край халоднай печы і неўзабаве задрамаў.
Дрымота перайшла ў сон. Пабудзіў яго жаночы голас. Нараспеў нейкая жанчына гаварыла просьбу. «А голубочки родныя, а не дайте пропасти, а дайте хлеба на раз укусить, а пераначаваць пусціце, а было ж у мяне много ўсяго». Сонны Парфен падняў галаву і чамусьці крыкнуў: «Адкуль ты?» «З малога прысынка». «А хто ты такая?» «Няшчасная маці, в якой гітлераўцы забілі дзяцей». «Божачка мой, літасцівы мой! А ці не чула ты, чаму гэта галаскі абязлюдзілі? А ты з чаго сам апынуўся тут?» «Вярнуўся з уцёкаў, і мне пустэча, як 100 пудамі на грудзі, і канцы могуць прыйсці. А тут, кажуць, быў такі Парфен, што з п'яным пеўнем біўся. Дык яго дачка, дай Божа ёй здароўя, нямецкага пана, нейкага Пфайфеля, на той свет адправіла. Гітлераўцы яе шукаюць і траслі галаскі так, што ўсе з хат хто куды мог разышліся». «А дзе яна?» Жанчына на яго паглядзела. «Як жа ты так пытаеш? Ці маеш ты чалавечы розум? Хто ж гэта можа ведаць, дзе яна? А каб і ведала, то хіба я ведаю, дзе яна? Няхай яе Бог ратуе». «Я ж яе, ты ведаеш, бацька? Што ты выдумляеш? Даль Бог жа, гэта я з пеўнем біўся. З мяне ж праз усё жыццё смяяліся. Гэта я. Не верыш? Дык сядзі ж у гэтай хаце, аддаю яе табе». Жанчына ўздыхнула і пайшла. А ён убачыў, што заходзіць сонца. Стаў перад акном і зноў жахнуўся. Недзе там далёка ляжала сонца. Дуб стаяў чорным асмалкам, а адна галіна зелянелася. Толькі яна адна і асталася. Ледзьве прычакаў ён, пакуль сцямнела, а тады рушыў на другі канец галаскоў. Дзе? Ён праз усё жыццё ведаў, у чалавека пад свірнам заўсёды ляжаў лом. З радасцю ён абмацаў яго, узяў на плячо і пайшоў, сам сабе шэпчучы: «Гаспадара няма, а ты, ламок, ляжыш сабе, вылежаўся, выкачаўся». Ён ішоў гадзіны са дзве, ціха і без перастанку. Ён пакідаў за сабою ўсё, што калісьці поўніла яго жыццё. Вось ён мінуў доўгую граду хмызу, перайшоў поперак шашу, як бы ўпаў у вільгаць логу, а адтуль ішоў проста. Свяцілі зоры, і стаяла цішыня. Сэрца яго калаціралася, але разам з тым цвёрдасць намераў ціхамірвала яго хаду. Усе гэтыя кіламетраў 7 ён прайшоў паволі. Ён ведаў, што доўга яму трэба будзе выбіраць месца і зручны момант. Вось ён і 2 ляскі мінуў, і балота, і азярцо абышоў, і хутарская паляна мільгацела светлякамі. Унь там! 3 крокамі ён перайшоў схілісты адкос, лёг на зямлю і прыгледзеўся. Нерухомая постаць нямецкага салдата відна была ў змроку. Цягнучы за сабой лом, ён адпоз на ранейшае месца і выйшаў на адкос праз чвэртку кіламетра. Позірк направа і налева. Нікога нідзе. Божа, памажы! Сэрца распірала яму грудзі. Ён падклаў лом пад рэйку і павярнуў угару. Божа, якая цяжкая рэйка! Утапіць бы яе ў лужу! Ён яе спусціў з адкосу і некалькі разоў калапнуў пад яе ломам.
Балота!» І рэйка пайшла ў прорву. Зараз можа быць усё, чаго так прагне яго змучаная душа. Ён адышоўся, можа, за паўкіламетра, і лёг на зямлю, вухам на траву, і чакаў. Вось яно, грыміць звод даляку, звоніць, дыхае. Божа, як марудна, канца няма. Але раптам гром, грукат, стукат, бразгат, і ўстанавілася цішыня. Шчасце! Палавіна страчанага жыцця вярнулася да чалавека. Каб так кожную ноч. Але ж лома няма. З рэйкай ён уплыў у балота. У мястэчку ўзяцяў каваля 2 ламы былі, ляжалі ў прыбудоўцы ксенцам. А што, каб ціхом пайсці ўзяць да наступнай ночы? Як бы там ні было, трэба хутчэй даваць адгэтуль ходу. Сонца ўжо застала яго каля галаскоў. Па той бок рэчкі мястэчка відно было яму выразна. Ён падумаў, напэўна, і мястэчка абязлюдзіла. Чаму так там ціха і ніякага руху? Нацянькі ён рушыў проста да кавалёвага дома. І як толькі апынуўся ля шула кавалёвай брамы, убачыў. Ён вельмі неасцярожны. Проста перад ім усю вуліцу акідае позіркам немец. Ён кіўком пальца паклікаў да сябе Пархвена. І калі той ступіў 3 крокі, гітлеравец крыкнуў і паказаў яму пальцам, куды ісці. Пархвен ціха рушыў да вялікага натоўпу, які нерухома і маўкліва займаў усю вуліцу. Пархвен бачыў, як стаяць местачкоўцы. Чаго яны так пасталі тут? Унь стаіць муляр Костусь, а унь Юрась Мельнік, Раман Шавец. Унь настаўнік, у якога яшчэ вучылася Марыля. Божа мой, дзе яна? Унь стаіць Тамаш Васілюк, той самы, што ў юнацкіх гадах вельмі сябраваў з ім, Пархвенам. Унь Васілій Сцяпуцкі, які разам з Пархвенам калісьці хадзіў у заработкі. Унь Янук Кастэцкі, дачка якога Ганнуся дружыла з Марыляй. Усе стаяць. І Раман Шабуня, і Змітрок Ярмаліцкі, і Канстанцін Шкуцька, і Мікалай Цвіркевіч. Пархвен стаў, не дайшоўшы да натоўпу. Тут нямецкі крык загадаў яму ўвайсці ў натоўп. І толькі ў гэтую апошнюю хвіліну Пархвен заўважыў, што аўтаматчыкі трымалі наведзены на натоўп цэлы рад аўтаматаў. І ў гэты момант як бы неяк загаўкаў прарэзлівы і крыклівы гітлеравец. 4-й раз заяўляю, калі зараз жа не будзе сказана, хто забіў афіцэра сельскай гаспадаркі Пфайфеля, аўтаматчыкі расстраляюць адным залпам усіх да аднаго. Тут Пархвен убачыў, як наводшыбе ад усіх чамусьці стаіць Марцін Лагута. Натоўп не зварухнуўся. І зноў нямецкі галасіна. Апошні раз заяўляю, калі і цяпер не скажаце, спачатку страляю яго. Гітлеравец паказаў на Марціна Лагуту, а тады усім капут. Натоўп маўчаў. Фашыст махнуў рукой, бухнуў стрэл, і Марцін Лагута упаў мёртвы. Пархвен уздрыгнуўся. Апошні раз заяўляю, зноў крычыць гітлеравец. Божа, літасцівы, яны ўсіх зараз заб'юць. І Рамана, і Кастэцкага, і Костусь ляжа. І ўсе яны мілыя, любыя сябры, браты, таварышы. Як жа ратаваць іх? Вось дзе пакута. І калі не скажаце, хто забіў, і рве вушы нямецкі голас. Хвіліна маўчання і... Гэта я забіў. Пачуўся раптам Пархвенаў
голас. Тут рух адбыўся сярод немцаў. Ну ідзі! Рад няволя, а ісці трэба. Пархвен выйшаў з натоўпу, і два немцы сталі паабапал яго. Каманда аўтаматчыкам, і яны пайшлі ў вуліцу. Натоўп загуў і заварушыўся. Пархвен бачыў перад сабою лес і над ім сонца. Ужо яно не ляжыць больш на дубе. Ужо і Марылі няма, і яе сынка няма, і каваля. Хто ведае, што з ім? І галаскі пустыя, і пацукі там спаліць хвасты пазвешвалі. І тут Пархвен крыкнуў ідучы: «Чаго ж вы стаіце? Местачкоўцы, ратуйце свае галовы!» «Чуем!» Пачуў Пархвен голас уже дзесьці з агародаў. Ён скоса азірнуўся і бачыў, як людзі па адным мільгацелі ўжо за мястэчкам. Натоўпу даўно ўжо не было на вуліцы. А я крычу. Як яго ўводзілі ў двор каменданцкага дома, ён убачыў, як тая ўжо знаёмая яму жабрачка ідзе агародамі з торбамі і з кіем. Змрокам таго дня ён стаяў пасярод вялікага пакоя в тым доме, дзе жыў камендант. Твар яго быў у крыві, адзежа вісела на ім шматкамі. У вуха яго было ўстаўлена з паперы труба, і ў яе немец крычаў: «Не ты забіў? Гавары, нашто бярэш на сябе віну?» Крык за сценамі, можа, сотні галасоў перарваў немца. Людзі ўварваліся ў дом і ў гэты пакой. Следчы гітлеравец спалатнеў, закалаціўся і падняў рукі ўгару. За мястэчкам стральба чутна была да самай раніцы. Месяц у тую ноч змеркнуў позна. Ужо ружавела неба на ўсходзе. Стараючыся не рабіць многа шуму ў гэты ранні час, імшыстай сцежкай паміж балотам і лесам ішло многа людзей, расцягнуўшыся доўгім ланцугом. Адным з самых задніх ішоў Пархвен. Твар яго ўжо быў абмыты ад крыві, і толькі на тую парваную адзежу была ўжо накінута суконная жакетка. Яны мінулі балотнае азярцо і выйшлі да чыгуначнага насыпу. Многа ўзброеных людзей было на траве пад дрэвамі. Тыя, што прыйшлі, спыніліся ля гэтых. І Пархвен заўважыў сярод іх тую жабрачку, а пасля і трох сваіх галаскоўцаў. Раптам ён убачыў Марылю, і вялікім выбухам радасць стукнула ў яго грудзях. Праз дзён некалькі Пархвен і ўсе, з якімі ён ішоў, цяпер былі в адным з блізкіх адсюль лясоў. Камандзір партызанскага атрада пытаў у яго: «Гэта ты і ёсць з тых самых галаскоў, з якіх Пархвен выратаваў цэлае мястэчка ад расстрэлу?» «З тых самых», – адказаў Пархвен. «Там яшчэ быў такі Пархвен, што з п'яным пеўнем біўся», – пачуўся голас. «Там яшчэ ёсць такі Пархвен, што нямецкі поезд пад адкос спусціў нядаўна», – сказаў Пархвен. «Яшчэ і цяпер на тым месцы вецер абсвіствае добрую сотню раструшчаных гітлераўцаў», – абазваўся ўсё той жа голас. «От бо чалавек гэты Пархвен. У галасках, мусіць, некалькі Пархвенаў ёсць». 1944 год.